Анатоль Грачанікаў, «Зоры спяваюць». Літаратура беларуская, пяты клас. Палохае мяне гадзіннік пясочны. Стрэлка секундная. 12-ы удар аб поўначы. Тэлефонны званок сярод ночы. Выгнаннікам адчуваю сябе ў натоўпе вялізным і кожнаму стрэчнаму рады, дзе-небудзь у лесе ці ў полі. Яшчэ учора, табой аблашчаны, меў я крылы і зоркі і неба. Меў цябе і сонца. Птушкі адляцелі ў вырай. Хмары пахмурныя вяшчуюць ноч. Як цяжка быць вязнем сваіх успамінаў. Адпачнём з дарогі. Дойдзем толькі вунь да таго ўзгорка, што падпірае зорнае неба. Распалім касцёр, хай пагрэюцца зоркі. Самую сквалчэлую, як птушанятка, за пазухай адагрэю. Чуеш, спяваюць зоры. Якія дзіўныя галасы ў гэтым нябесным хоры, журлівыя, светлазвонкія, натомленыя, як дзіцячыя тонкія, самотныя, бесклапотныя, радасныя, гаротныя. Чуеш, спяваюць зоры. Якія дзіўныя галасы ў гэтым нябесным хоры. Крылы свае дагрэўшы на ўзгорку, як дзікія галубы, пырхнулі зоркі. Пырхнулі зоркі і ў небе расталі, а нашу журбу з сабою не ўзялі. Пойдзем, каханая, сцежкай надрэчнаю, недзе пад вечарам нагонім зоры. Пойдзем, каханая, першаму стрэчнаму скажам: «Дзень добры».